Прывітанне, сябры, з вами Андрей Хаданович. Запрашаю у цудоўны свет Джона Рональда Руэла Толкіна. Гаворым пра культавага прафесара, аднаго з самых знакамітых і значных наступствамі творчасці ў 20 стагоддзі пісьменнікаў, бо шмат ёсць геніяў і талентаў, але не кожныя творы уваходзяць у плоть і кроў культуры так, што змяняюць лёсы людзей, што людзі пачынаюць гуляць у ролевыя гульні паводле прыдуманых аўтарам сюжэтаў. А гэта значыць, прыдуманае робіцца тым, што ёсць, існуе і застанецца з намі. Застанецца, бо ў свеце ёсць толкіністы, якія не толькі чытаюць, але і робяць сваё жыццё, азіраючыся на прафесара і яго спадчыну. Урэшце рэшт, толкінізм можа існаваць у скрайняй форме, само слова экспрэсіўна афарбаванае, толкінутасці. І мы ведаем такіх людзей сярод нашых знаёмых і знаёмых нашых знаёмых, у тым ліку у Беларусі. Толкінутасць, якая нават вымяраецца ў розных ступенях. Ад, скажем, стадыі, калі у графе нацыянальнасць пішаш эльф, да стадыі, калі гаворыш прафесар не меў рацыі. Насамрэч усё было інакш. Нагодай для выпуску, прыемнай нагодай, ёсць з'яўленне гэтага томіка, што я трымаю ў руках у Варшаве, у беларускім незалежным выдавецтве Янушкевіча. Першы том трылогіі, якая насамрэч ніякая не трылогія, а валадар пярсцёнкаў. Чаму ніякая не трылогія? Бо насамрэч аўтар пісаў адзіную вялікую эпапею, раман-эпапею, якая дзеліцца на 6 частак, і проста па сваім з'яўленні ў 54-55 годах для тыпаграфскай зручнасці, для эканоміі сродкаў выдаўца выходзіла томік за томікам у 3 кніжках. Як часам выходзіць і сёння, а часам адным вялізным томам. Томам, у які ўваходзіць брацтва пярсцёнкаў, 2 вежы і вяртанне караля. Самая славутая кніга аўтара, які не быў белетрыстам перадусім, які быў перш за ўсё філолагам, глыбокім лінгвістам, знаўцам сераднявечнай міфалогіі, сераднявечных літаратурных крыніцаў, паліглотам і канструктарам моваў. Чалавек, які зрабіўся адным з самых маладых у Оксфардзе і яго коледжах прафесараў, чалавек, які па самых сціплых версіях і адзнаках вывучыў 14 жывых і мёртвых моваў, чалавек, які па самых сціплых ацэнках сканструяваў, выдумаў са сваёй лексікай і граматыкай прынамсі 19 моваў. Выдумаў гэтыя мовы разам з іх носьбітамі, істотамі, племёнамі, расамі, людзей і нелюдзей, якія імі карыстаюцца. Той выпадак, калі, як у 4-го евангеліста Яна, спачатку было слова, і слова было ў Бога, і слова было Бог. Рэлігія, вера, рэлігійнае светаадчуванне аўтара вельмі важны кампанент свету і твору, які ён падарыў чалавецтву, але гэта не кідаецца ў вочы. Даследчыкі і проста шматлікія аматары, чытачы любяць параўноўваць творчасць Толкіна з яго найбліжэйшым сябрам і паплечнікам Льюісам. Маўляў, у Льюіса, пратэстанта, ягоны рэлігійны свет на алегарычным узроўні аж крычыць пра сябе. Чытаючы хронікі Нарніі, мы ведаем, што
што ці каго сімвалізуе Леў Аслан. Толкінаўскія вобразы больш нагадваюць сімвалы, а сімвал ад алегорыі адрозніваецца шматвымернасцю, глыбінёй. Мы можам саскубваць новыя і новыя слаі сэнсаў, але ў ім, як у люстэрку, хутчэй будзе адлюстроўвацца нашая оптыка, тое, пра што мы у толкінаўскага люстэрка, як тая гераіня казкі, пытаемся і якія адказы актуальныя для сябе тут і цяпер адчытваем. Адзін з такіх адказаў адчытаў светлай памяці пісьменнік і прафесар лінгвістычнага універсітэта Петро Васючэнка. Творца, які, здаецца, упершыню параўнаў з хобітамі беларусаў, сфармуляваўшы: беларусы еўрапейскія хоббіты, што хаваюцца ў цень ад саміх сябе. Конец цитаты. Мяркуйте самі. Спакойныя, рахманыя, сабе на уме, часам жывучы паводле прынцыпу «мая хата з краю», не суючы носу ў чужыя справы і не вельмі захопленыя тым, што чужыя суюць нос у нашыя справы. Хоббіты, якія, маючы гімн, цалкам маглі б вызначыць сябе як мірных людзей ці мірных істот проста ў першым радочку такога гіпатэтычнага гімна, разам з тым паволі, доўга упрыгаючыся, не рашаючыся зрабіць першы крок на сваім шляху на дарозе, робячы яго ўрэшце рэшт, здольныя пайсці вельмі і вельмі далёка. Як, скажам, сотні і сотні тысяч абсалютна, здавалася б, на дзень раней палітычна абыякавых, памяркоўных, асцярожных у сваіх дзеяннях, у сваіх кроках беларусаў заангажоўваюцца ў адзін працэс пратэстаў, які праз выпрабаванні, якія з кожным днём толькі ускладняюцца, вядуць у дарогу, якая безумоўна мае мэту, якая безумоўна скончыцца добра, бо яшчэ прафесар Толкін заўважыў, што пэўныя гісторыі мусяць добра заканчвацца, але не факт, што гэта дарога будзе кароткаю. Вось як сам маленькі галоўны герой літаратурнага твора Фрода Бэггінс, які для кагосьці ператварыўся ў Сумкінса ці Сумнікса, а для большасці беларускіх перакладчыкаў фігуруе як Торбенс, вызначае гэты канцэпт дарогі ў вершы ці песні, якую можна спяваць. У беларускім перастварэнні Ганны Янкуты: «Вядзе дарога нас здаўна, ад дома вабіць у смугу, мяне паклікала яна, і я пайду, калі змагу, маю кіруючы хаду, яна ў гасцінец уцячэ, якім я і далей пайду. Куды? Не ведаю яшчэ». Глядзіце, як шматзначна удала гучыць гэтае «уцячэ у гасцінец», як прыток уплывае, упадае ў штосьці шырэйшае, але, магчыма, і уцякае як дарога ад зроку за першым паваротам, а потым будуць новыя і новыя. Сам Фрода, спасылаючыся на аўтарытэт свайго дзядзькі Більба Бэггінса, якому ён ёсць спадкаемцам, у якога ён пераймае, можна сказаць, місію, фармулюе гэта ягонымі словамі ўжо ў перакладзе чалавека, які парупіўся пра том, што ў маіх руках, перакладчык паэзіі і прозы Ігар Кулікоў. Буду у ягоных перакладах сям-там сёння цытаваць Толкіна. «Не ведаю», – адказаў Фрода, – «яно прыйшло да мяне само. Можа, і я прыдумаў, а можа, дзесьці чуў, толькі даўным-даўно, але гучыць сапраўды як Більбава.
Асабліва ў апошнія гады перад адыходам. Ён часта казаў, што ёсць толькі адзін шлях, што ён падобны да ракі, яго вытокі ля кожных дзвярэй і кожная сцежка яго прыток. Небяспечная гэта справа, Фрода, выходзіць за парог, казаў ён мне не раз. Ты ступаеш на шлях, і калі не сачыць за нагамі, то хто ведае, куды ён можа цябе завесці. Ты разумееш, што вось гэтая самая сцежка прывядзе цябе ў цемналессе, а калі ты ёй дазволіш, то і яшчэ далей, к адзінокай гары або ў яшчэ горшае месца. Ён часта паўтараў гэта, стоячы на сцяжынцы, каля дзвярэй торбы, асабліва пасля доўгай праходкі. Вось жа, сябры, запрашаю вас у праходку па жыцці і творчасці Толкіна. А запрашаючы ў падарожжа, прашу далучацца і далучаць да яго сваіх сяброў, знаёмых, усім, каму гісторыя сусветнай, найлепшай літаратуры па-беларуску блізкая і неабходная. Стаўце, калі ласка, лайкі да гэтага відэо, дзеліцеся, падсаджвайце па-добраму на беларускі толкінізм добрых людзей. Крочым далей. Толкін не заўсёды быў культавым прафесарам і адным з найглыбейшых філолагаў. Толкін пражыў вельмі доўгае жыццё з канца 19 стагоддзя да 73-го года стагоддзя 20-го. Толкін паспеў дажыць да сусветнай славы і пакарыстацца яе плёнам, але ўжо напрыканцы у вельмі сталым веку. Толкін, які цяпер успрымаецца адным з сімвалаў старой добрай Англіі, нарадзіўся не ў Брытаніі, а ў Афрыцы, у Аранжавай рэспубліцы. Сёння б гэта была Паўднёва-Афрыканская рэспубліка, але ў вельмі малым веку пераязджае ў Англію. Некалькі біяграфічных момантаў проста неабходныя. Толкін рана застаецца сіратою. У 4 гады губляе бацьку, а ў 12 гадоў застаецца без маці, якая як бы перадае адказнасць за сына свайму духоўніку, каталіцкаму святару Фрэнсісу Моргану, які робіцца апекуном хлопчыка. І, як і маці, мае каласальны ўплыў на яго сістэмнае рэлігійнае каталіцкае выхаванне, але таксама вялікі ўплыў на яго цікавасць да лінгвістыкі і шырэй філалогіі. Ад маці зусім маленькім хлопец атрымлівае любоў да слухання гісторый і чытання. Ужо ў 4 ён чытае і сёе-тое умее напісаць, а таксама захапляецца батанікай, светам дрэваў і прыродных краявідаў, не кранутых шкодніцкай дзейнасцю чалавека. Менавіта так, дрэвы і прыродныя ландшафты ён будзе з маленства маляваць. 2 гады перадшкольнага дзяцінства ён праводзіць у матчыных мясцінах у ваколіцах Бірмінгема і назаўсёды на ўсю будучую творчасць назапашвае ўражанняў, але таксама словаў і вобразаў для шыкоўных апісанняў прыроды. Усё добрае, чыстае, спрадвечнае будзе асацыявацца ў пісьменніка з дрэвамі, з натуральным існаваннем прыроды. Усё падазронае, кепскае, часам сапсавана палітычнае будзе асацыявацца з урываннем чалавека на прыродную тэрыторыю, з індустрыялізацыяй, якая цягне за сабою шкоду для прыроды. Гэта яшчэ не модная сёння экапаэтыка, але уважлівая мудрая думка пра неабходнасць разумнага суіснавання з тым, што
больш старажытная за цябе і, магчыма, мае болей правоў на існаванне тут і цяпер ад цябе, прыхадня. Згадайма Сарумана, які, трапіўшы пад уплывы чорных сілаў, страціў сваю мудрасць, сваю белую магію, пачаўшы будаваць, разбураць, псаваць прыроду. Нічога добрага ні для яго, ні для прыроды з гэтага не выйшла. Другі вельмі важны біяграфічны момант. У 1908 годзе зусім яшчэ зялёны юнак пасябраваў з Эдіт Мері Брэд, якая з часам зробіцца Эдіт Мері Толкіен. Таксама сірата, старэйшая за яго на 3 гады дзяўчына. І ягонае захапленне сустракаецца з крытыкай апекуна, які бярэ з хлопца слова да паўнагоддзя, да 21 года не сустракацца, не ліставацца з дзяўчынай. Толкіен гэтае слово дае і стрымлівае, спыняе кантакты, размовы, лісты з сваёй каханаю, але, дачакаўшыся 21 года, у вечар свайго паўналецця піша ліст, у якім прызнаецца ў каханні і просіць у дзяўчыны рукі і, адпаведна, сэрца. Можаце сабе уявіць, які шок перажывае ягоная абранніца, якая паспела вось-вось заручыцца з іншым, даўно перакананая, што Толкіен пра яе забыў. А выяўляецца, не забыў, і ўрэшце мы не ведаем усіх перыпетыяў яе ўнутранай барацьбы, але неўзабаве яна дае згоду і вяртае пярсцёнак толкінаўскаму канкурэнту. Вобраз пярсцёнка не раз і не два будзе з'яўляцца і ў творчасці Толкіена, і ў нашых сённяшніх размовах. Трэцяе і, відаць, апошняе, найважнейшае, пра што трэба сказаць з маладосці, гэта удзел у Першай сусветнай вайне. Дабіўшыся адтэрміноўкі да 15-го года, каб скончыць універсітэт і зрабіцца бакалаўрам, Толкіен малодшым афіцэрам трапляе на фронт і удзельнічае ў адной з самых кровапралітных, земных, непрыдуманых літаратарамі бітвах. Бітве на рацэ Соме, дзе загінула шмат сотен тысяч людзей, а сярод іх загінулі 2 найбліжэйшыя сябры дзяцінства Толкіена, дзе ён сам падхопіць акопную ліхаманку пасля доўгага лекавання, з інваліднасцю вернецца да цывільнага жыцця, падзея, якая назаўсёды зрабіла Толкіена пацыфістам, ненавіснікам любой вайны, любой формы кровапраліцця. Далей будзе кафедра англасаксонскай мовы ў адным з оксфардскіх каледжаў, а пасля Другой сусветнай іншая кафедра, кафедра ангельскай мовы і літаратуры ў іншым каледжы. Будзе прыналежнасць да вузкага сімпатычнага кола нефармальнага літаратуразнаўства, кола аматараў і абмеркавальнікаў літаратуры, так званых інклінгаў, да якіх будзе належаць і сябра Льюіс і іншыя выбітныя людзі, звязаныя з Оксфардскім універсітэтам, пісьменнікі і не, але ўсе адданыя і глыбокія чытачы. 2 разы на тыдзень, раз вечарамі на кватэры ў Льюіса, другі раз у першай палове ў знакамітым пабе «Арол і дзіця». Літаратурнае таварыства будзе збірацца, чытаць, абмяркоўваць, дзеліцца планамі, тэарэтызаваць і паказваць, як ідэі увасабляюцца ў пісьменніцкую практыку. Існуе прыгожая легенда, нават калі так яно і было,
Не менш прыгожая ад гэтага легенда пра выкладчыка, які доўга, відаць, і нудна правярае студэнцкія экзаменацыйныя працы і на адным з бланкаў спантанна піша фразу з вялікімі наступствамі да культуры 20 стагоддзя ва ўсім свеце. In a hole in the ground there lived a hobbit. Альбо як у першым беларускім перакладзе Крысціны Курченковай і Дмітрыя Магілеўцава была ў зямлі дзірка, але ж не проста дзірка, а нара, і жыў у ёй хоббіт. Здаецца, у прафесара выйшла больш коротка і афарыстычна. Найбольш папулярная версія спантаннага ўтварэння гэтага слова хоббіт як кэралаўскае слова валіска. Дарэчы, з дзяцінства Толкін вельмі любіў Льюіса Кэрала і яго лінгвістычныя канструкты. Homo як лацінскае чалавек і рэббіт трусік. Гэты чалавек і трусік сабраліся ў адно слова і ў адну чалавекападобную, меншую ростам, дзесьці антропаморфную, але ж без абутку з шорсткімі пакрытымі поўсцю пяткамі. Жыхары нораў, але не блытаць гэтыя норы з бруднымі норамі, гэтым норам пазайздросціла б і любое чалавечае жытло. Усё ў гэтай легендзе як бы праўда і ўсё неправда, так бы мовіць, не да канца. І спантаннасць адкрыцця, часам гэта толькі канчатковы пераход у якасць нейкай колькасці, якая накопліваецца. Зразумела, што хоббіт з'явіўся не на пустым месцы, а дзякуючы гадам і гадам плённай, навуковай і перакладчыцкай дзейнасці чалавека, які ўсё ведаў пра паўночныя еўрапейскія міфалогіі і сярэднявечныя літаратурныя помнікі. Чалавека, які пераклаў паспяхова і даследаваў стараангельскую паэму Беўвульф, напрыклад, хоць выданне пераклада з'явілася нашмат пазней, пасля смерці Толкіна, гэта потым, зусім недаўна, ўжо ў 21 стагоддзе зрабіў яго сын Крыстафер. Так, можа быць, хоббіт гэта не зусім чалавек плюс трусік, а таленавіта падгледжаная знаўцам, даследчыкам імя ці назва. Скажем, у знакамітых дэнхемскіх спісах 14 стагоддзя збіральнік фальклору Майкл Дэнхем, магчыма, згадвае хоббітаў сярод істотаў стараангельскай міфалогіі. А можа, там быў і не хоббіт, а толькі хоб, як агульная назва для гарэзлівых эльфападобных сярэднявечных істотаў. Скажем, Брауні, альбо Хоп, гоблін, альбо Пэк ці Пак, прывітанне Шекспіру з сном у Іванову ноч. А магчыма, хоббіты з'яўляюцца з стараангельскага словазлучэння ход, бітля, тыя, хто жывуць у норах. Так ці інакш, часам карысна правяраць студэнцкія працы. Фраза магічная была напісаная, а з ёю, як з неасцярожным крокам за парог свайго дому, свае нары, ты трапляеш на шлях, а далей шлях, у дадзеным выпадку, сума тваіх глыбокіх ведаў, сума тваіх амбіцый запоўніць белыя плямы культуры, напрыклад, даць Англіі гераічны эпас, велічную паэму, якой яна даўно заслугоўвае. Спраўдзіць, да якіх моваў належаць тыя ці іншыя словы, пераверыць іх з гледзяшча граматыкі, а калі мова пачынае ажываць па тваім пером, то згодна з евангельскай заканамернасцю ажываюць і носьбіты гэтай мовы, і ты тыпалагічна вывучаеш сярэднявечныя сюжэты, і сёе-тое ў іх
выяўляюцца супер і супер актуальна для сучаснасці і нават блізкай будучыні. Мяркуйце самі, колькі у «Хоббіце» і «Валадары пярсцёнкаў» новага, як добра забытага старога еўрапейскага, скандынаўскага, кельцкага, стараангельскага сярэднявечча, а колькі прагнозаў актуальных не толькі ў 20-м, але і ў 21-м стагоддзі. Скажам, дзе заканчваюцца гэтыя сярэднявечныя матывы цмокаў, драконаў, іх выклятага скарбу, іх прагі улады, якія непазбежна заканчваюцца тым, што велічныя рыцары, змагаючыся і забіваючы цмока, робяцца наступнымі цмокамі на варце сваіх скарбаў. Тое, што прафесар потым тонка сфармулюе як цмокавая хвароба. Памятаеце, як у «Хоббіце» з Смаўгам і каралём пад гарой, шляхетным гномам Торинам Дубашчытам, які падпадае пад гэтую цмокавую хваробу. Але яшчэ ў ранняй аповесці «Хоббіт» у 37-м годзе сфармуляваная заканамернасць. Ёсць меншыя, не такія амбітныя і гераічныя істоты, магчыма, не такія моцныя, як героі свайго часу і сваёй міфалогіі, але яны валодаюць іншым гераізмам. Яны захоўваюць сваю чалавечнасць. Я зараз умоўна распаўсюджваю гэтую катэгорыю на іншых чалавекападобных істотаў толкінаўскага легендарыума. Яны захоўваюць гэту чалавечнасць у нечалавечых умовах, тады як, здавалася б, больш велічныя, больш гераічныя, больш моцныя гэтую чалавечнасць страчваюць. Ці не таму, калі «Хоббіт» дзіцячая, здавалася б, яшчэ казачная, не такая сур'ёзная, не такая велічная па аб'ёмах аповесць на ўра пайшла да чытачоў, выдавец будзе патрабаваць ад Толкіна працягу. І калі Толкін спачатку паспрабуе даць «Сільмарыліон» сваё маштабнае, нагружанае і перагружанае сюжэтамі, імёнамі даследаванне, свой сусвет, і гэты сусвет насцярожыць выдавецкага рэцэнзента, захочацца чагосьці больш чытабельнага, больш напружанага ў дынаміцы сюжэту, Толкін усур'ёз сядае за працяг, а з ім, як з дарогай з верша, працяг робіцца чымсьці непараўнальна большым, непараўнальна эпічнейшым за першакрыніцу. Можа быць таму, што яшчэ да той легендарнай спантаннай фразы на студэнцкай працы аўтар больш-менш грунтоўна ведаў свет, да якога дакрануўся першым дотыкам. Увогуле, Толкін пры ўсёй найглыбейшай павазе да ягонай стылістыкі яшчэ і найперш пісьменнік, які ведае свой свет нават тады, калі паказвае чытачам толькі кавалачкі, толькі фрагменты гэтага свету, а за тэкстам глыбіней прадуманай міфалогіі, як адно пакаленне змяняе другое, у якіх дачыненнях між сабою розныя расы, розныя істоты. Што было, а што будзе паміж невялічкім адцінкам, адрэзкам распаведзенай гісторыі. Дык вось, гаворачы пра задачы свайго рамана-эпапеі, у адным з лістоў пісьменнік фармулюе так: мэта – патлумачыць ісціну і падтрымаць маральнасць у нашым рэальным свеце. Напраўду, 20-е стагоддзе настолькі ускладніла карціну свету, што з большым поспехам гэты свет
тлумачаць сімвалічна спрошчаныя, але з падводнымі, так бы мовіць, камянямі і вымярэннямі гісторыі. Высокае фэнтэзі ці эпічнае фэнтэзі, адным з бацькоў-заснавальнікаў якога заслужана лічыцца, Толкін спраўляецца з гэтаю задачай. У толкінаўскім свеце добро і зло выразна прапісаныя. Не ўсё так адназначна, гэта не да Толкіна, дзе Мордар з ягонымі оркамі, у Хоббіце яшчэ гобліны, але ў валадары пярсцёнкаў ужо оркі ёсць оркамі і Мордарам, а адпаведна эльфы ёсць эльфамі. Разам з тым, Толкін паэт будзе заўсёды працівіцца супраць сплошчвання, прымітывізацыі, звядзення да банальнай алегорыі сваіх як бы міфалагічных сімвалічных сістэмаў. Так, вядомыя некалькі іранічных адказаў прафесара пра сімволіку сваіх твораў. Калі яму надакучылі параўнаннямі пярсцёнка усеўладнасці з вагнераўскім і далей як бы сярэднявечным нямецкім пярсцёнкам нібелунгаў, Толкін сказаў, што сапраўды ягоны пярсцёнак падобны да вагнераўска-нібелунгаўскага, але толькі адным: ён таксама круглы. Яшчэ больш іранічна-парадаксальны адказ на шматлікія пытанні, што аўтар меў на ўвазе, ствараючы свой Мордар. Можа быць, гэта палітычная алегорыя, якая паказвае нацызм, гітлераўскую фашысцкую сістэму. Можа быць, гэта алегорыя, якая паказвае сталінскую Расію з сваім гулагам. Прафесар, якому набрыдлі ўсе гэтыя пытанні, аднойчы адказаў так: добра, вы хочаце, каб я патлумачыў, Мордар – гэта Кембридж. Залатая іронія Оксфордца з усёй канкурэнцыяй двух універсітэтаў, з усімі спаборніцтвамі, з акадэмічным веславаннем на Тэмзе паміж зборнымі Оксфорда і Кембриджа, ва ўсім гэтым цудоўна гучыць, але разам з тым не лезьце з празмернай прымітывізацыяй, гэты свет не такі просты. Таксама прафесару набрыдалі наіўныя паралелі ягонага свету з Другой сусветнай вайной. Ну, чаму абавязкова другая сусветная кароткая чалавечая памяць? Бо ён ужо сталы Толкін не толькі бацька Крыстафера Толкіна, які на Другой сусветнай вайне, якому ён піша лісты, і гэтыя лісты, можна сказаць, літаратурны палігон для самых змрочных апісанняў вандроўкі Фрода, Сэма і пярсцёнка па Мордары. Але разам з тым не забываемся пра Першую сусветную вайну, дзе будучы пісьменнік згубіў сваіх найлепшых сяброў, і думаць пра сваю сістэму ён пачынае ўжо тады. Вось як пра такія паралелі пісьменнік разважае ў прадмове да другога ангельскага выдання «Валадара пярсцёнкаў». На шчасце, у беларускім перакладзе Ігора Кулікова гэтая прадмова перакладзеная і прыведзеная. Працытую вам пару абзацаў. Што да схаванага сэнсу або паслання кнігі, то нічога падобнага аўтар у яе не ўкладаў, і таму ў ёй няма нічога алегарычнага або злабадзённага. Па меры таго, як гісторыя расла, яна пускала карані у прошлае і абзаводзілася нечаканымі адгалінаваннямі. Але яе галоўная тэма была вызначаная з самага пачатку немінучым выбарам пярсцёнка, як сувязі паміж ёю і Хоббітам. Вельмі важны з гэтага гледзяшча раздзел «Цень мінулага», насамрэч і адзін з найстарэйшых. Ён быў напісаны задоўга да таго, як цені 39-га згусціліся ў пагрозу немінучай катастрофы. І пасля яго гісторыя развівалася б
У збольшага тым самым кірунку, нават калі б катастрофы ўдалося ўнікнуць. Крыніцамі гэтай кнігі ёсць рэчы, якія вельмі даўно займаюць мае думкі, а некаторыя з іх ужо знайшлі сваё выражэнне ў тэкстах. І таму ні вайна, што пачалася ў 1939, ні яе наступствы нічога ці амаль нічога ў ёй не змянілі. Ні ход, ні вынікі сапраўднай вайны не нагадваюць вайны выдуманай, пра якую расказваецца ў кнізе. А цяпер увага, перад намі як бы альтэрнатыўная літаратурная гісторыя. Калі першая насамрэч накіроўвала развіццё апошняй, то пярсцёнак, безумоўна, быў бы захаваны і ўжыты супраць Саурана. Той быў бы не знішчаны, а толькі запрыгонены. Барад-дур не разбураны, а заняты іншымі войскамі. Саруман, не здолеўшы завалодаць пярсцёнкам, працягнуў бы вывучаць хітрасці ворага ужо ў Мордары, і неўзабаве сярод агульнай суметні і здрад запоўніў бы ўсе прабелы ў сваіх ведах, ды вырабіў бы свой вялікі пярсцёнак, каб кінуць выклік самазванаму уладцу сярадзем'я. У гэтым канфлікце абодва бакі ставіліся б да хобітаў з нянавісцю і пагардай. І тыя не працягнулі б доўга нават у якасці рабоў. Напраўду, не варта рабіць плоскім тое, што задумлялася больш глыбока, і, магчыма, сам аўтар, грунтоўна разбіраючыся, цягнучы за нітку сваёй лінгвістыкі, свайго ведання заканамернасцяў сюжэтабудавання, да канца і не ведае, што, які сэнс мае гэты невычэрпны сімвал. Але вышэй я таксама сказаў пра гэтую, здаецца, Оскарам Уайлдам намацаную заканамернасць літаратурнага твору, як люстэрка, у якім адлюстроўваецца не жыццё, а той, хто ў яго глядзіцца. Гэта значыць чытачы таго ці іншага пакалення ў той ці іншай сітуацыі. Глядзіце, версія прафесара Васючэнкі з беларусамі працуе абсалютна. Але давайте уявім першых толкінскіх чытачоў. Безумоўна, з тэхнічных прычынаў гэта ангельцы сярэдзіны 50-х і ўсе, хто можа прачытаць кнігу ў арыгінале. Пра што вядзецца? Маленькія негераічныя істоты на водшыбе ад вялікай гісторыі, якія тым не менш у гэтую гісторыю уцягнутыя, чацвёрка адважных паўрослікаў, якія праходзяць праз усе сюжэтныя выпрабаванні і не паддаюцца чорнай магіі улады у адрозненні ад магаў, як Гэндальф, вялікіх эльфаў, як Элранд альбо Галадрыэль. Яны толькі прымерваюць на сябе сілу пярсцёнка, але не рашаюцца скарыстацца ёю, бо забойца цмока ператвараецца ў цмока. Можна перамагчы чорнага ўладара Саурана, але хто ж выратуе цябе ад станаўлення наступным чорным валадаром? А затым выкаваная сіламі зла магія па азначэнні не можа служыць дабру. І вось тут аказваецца, што ёсць сіла бессільных, так бы мовіць, ёсць мягкая сіла, якая можа перамагчы. Сіла маленькіх хобітаў якраз у непадпаданні ці максімальным непадпаданні пад разбэшчвальны ўплыў гэтай закладзенай у пярсцёнку магіі. І зразумела, у пярсцёнку, які нясеш як цяжар, ёсць некалькі толкінскіх адказаў на выклікі культуры і гісторыі свайго часу. Па-першае, безумоўна, матыў ахвярапрынашэння. Як той, хто нясе да канца свой крыж, Фрода нясе да жарала гары свой цяжар, хоць пярсцёнак па форме
нічым, здавалася б, крыж не нагадвае. А яшчэ глядзіце, як Толкін мяняе культавы сэнс слова цяжар. Толкін нашчадак імперыі, але імперыя, якая пачынае развальвацца, дэімперыялізавацца, і тое, што папярэднія пакаленні, скажем, Кіплінг фармулюе як цяжар вышэйшай цывілізацыі, цяжар белага чалавека, які прыносіць сябе ў ахвяру чалавецтву, але своеасаблівае гэта ахвярапрынашэнне. Безумоўна, гэта размова з пазіцыі вышэйшасці і пазіцыі сілы. Паглядзіце, як гэты вобраз цяжара пераасэнсоўвае і разбурае Толкін. Брытанцы могуць сказаць яму дзякуй. У нас на вачах адбываецца, можна сказаць, псіхатэрапеўтычная праца з пазбаўленнем ад маніі велічы. Можна быць не супергероем, супердзяржавай, можна быць проста істотай, проста маленькім чалавекам нармальнай дзяржавы і быць ад гэтага не менш шляхетным, не менш высакародным, не менш прыгожа гераічным. Як не страціла, безумоўна, свайго культурнага і сімвалічнага значэння Брытанія, зрабіўшы працу над імперскімі памылкамі і ператварыўшыся ў тое, чым яна сёння ёсць. Нічога вам не нагадвае сёння гэтая манія велічы, гэты дадатак вялікая да свайго, так як сёння робяць носьбіты рускага свету, рускай гісторыі, рускай культуры. Нават у найлепшых, здавалася б, сваіх парываў, аспрэчваючы імперскі пуцінізм як фальшывую веліч, хочуць супрацьпаставіць гэтаму нейкую лепшую, святлейшую веліч. Добрыя людзі, у 21 стагоддзі не ганяймася за звышчалавечай веліччу, што б гэтая веліч не азначала. Вялікая літаратура, вялікая культура, вялікая гісторыя. Важна быць не меншым за чалавека і захоўваць сваю чалавечнасць у непростых умовах. Ці хопіць там, на землях, што ўсё часцей сёння называюцца толкінаўскім словам Мордар, зразумець мудрасць паслання прафесара, паглядзім, але стаўка ў гульні падазрона высокая. А скончыць сёння хочацца на пазітыўнай ноце, хай гэта будзе прарастанне Толкіна ў плоці і крыві беларускай мовы, дзякуючы перакладчыкам, якія рупліва на гэтай ніве працуюць. Кніжка ў маіх руках не першы пераклад і не першае выданне Толкіна па-беларуску. На пачатку нулевых з'яўляецца спачатку «Хоббіт» 2002, «Хоббіт» або «Вандроўка туды і назад» у перакладзе Крысціны Курчанковай і Дмітрыя Магілёўцава, а потым яны ж напрыканцы дзесятых кніжка па кніжцы выдаюць і усю раман-эпапею. «Звяз пярсцёнка», так у іх называецца першая частка ў 2008, «Две вежы» у тым самым годзе, у 2009 «Вяртанне караля». З цікавостак ці кур'ёзаў Голума ў гэтых 4 томіках завуць Глыкс, а Торын Дубашчыт названы Дубатарчам. Галоўным мінусам гэтага пераклада яго выдавецкая беспраўнасць. Увага, гэта пірацтва. Ніхто аўтарскіх правоў не купляў. А ўжо напрыканцы дзесятых фармуецца іншая традыцыя, калі перакладчыкі ці выдаўцы звязваюцца з праваўласнікамі і з'яўляюцца легальныя беларускія выданні. Скажам, невялікая кніжачка, познее апавяданне Толкіна «Каваль з вялікага
вутана, перакладзеная Антонам Францішкам Брылем, прыўкрасным паэтам, перакладчыкам і празаікам. Ігар Кулікоў, аўтар першага тома перакладаў і, спадзяюся, той, хто будзе неўзабаве і аўтарам другога, і аўтарам трэцяга, варта дачакацца канца гэтай працы, не ўпершыню таксама звяртаецца да Толкіна. Яшчэ ў 2009 годзе у Архэ з'яўляецца невялічкі тэкст «Ліст Нігла» у перакладзе Ігара Кулікова. Наколькі вядома аўтару гэтых словаў, і «Хоббіт» рыхтуецца і неўзабаве выйдзе ў новым і легальным выданні. Над перакладам працуе Франц Корзун. А параўнаць розныя падыходы перакладчыкаў да прозы і найперш да паэзіі, бо і Толкін найперш геніальны паэт, мы можам, супаставіўшы штосьці кароткае і вельмі хрэстаматыйна вядомае і знакавае. Напрыклад, сам тэкст пра магічныя пярсцёнкі, пра 9 чалавечых, 7 гномскіх, 3 эльфійскія і адзіны звыш пярсцёнак, таемна створаны чорным уладаром Сауранам дзеля паняволення усяго. Глядзіце, як перакладалі першыя перакладчыкі ў нулевых. 3 смяротнай зямлі несмяротным князям, 7 царам-кавалям на падгорным троне, 9 чалавечага племені каралям, 1 уладару цемры у чорнай кароне. У змрочнай краіне Мордар, там, дзе пануе цень, 1 уладарыць над імі, 1 адшукаць іх, 1 завабіць і ў цемры схаваць іх у змрочнай краіне Мордар. А зараз версія Ігара Кулікова з новага выдання. 3 персцені эльфам пад неба блакіт, 7 гномам падзем'я, у іх скалы дварцы, і 9 людзям, чыя доля нябыт, 1 пану цемры на цёмным стальцы, у Мордары злавесным штумрокам спавіт, 1 каб знайсці іх і воляй скаваць, 1 каб сабраць іх і ў цьме панаваць, у Мордары злавесным змрокам спавіт. Прызнаюся, чагосьці як чытачу мне не хапае і ў гэтым перакладзе. Можа таму, што сям-там стылістычна занадта архаічна выглядае. Працытую у маім улюбёным перакладзе. Увогуле вельмі рэкамендую вам усё, што ў паэзіі і прозе гэтая перакладчыца робіць. Робіць гэта, на жаль, рэдка, але вельмі файна. Версія Кацярыны Маціеўскай. 3 пярсцёнкі для эльфаў, што бачылі золак дзён, 7 для гномаў у горнай аслоне, 9 людзям, чый кон непазбежны скон, і 1 для чорнага ўладцы на чорным троне. Там у Мордары мёртвым, дзе царства ценяў здавён, той пярсцёнак збярэ ўсіх і звяжа, і ўсцяж запануе, і нарэшце навечна зацягне у цемру начную. Там у Мордары мёртвым, дзе царства ценяў здавён. Але, як казаў Гэндальф, можа і не варта, каб цёмная гаворка гучала тут адназначна на гэтай ноце апошнімі радкамі. Не варта гэта рабіць, нават геніальна перакладзенымі. Таму скончу я фактам, які мне вельмі падабаецца і як аматару Толкіна, і як беларуса. Калі пералічваць календар арды міжзем'я толкінаўскага легендарыума на нашае земное чалавечае злічэнне гадоў, то падзенне Саурана, перамога чорнага уладара адбываецца у які б вы думалі дзень. Не раней і не пазней, а менавіта 25 сакавіка. Некалькі гадоў таму, натхнёны гэтым фактам, нават напісаў тэрапеўтычны верш, які вам напрыканцы і прыводжу. Бо 25 сакавіка зрынулі Саурана з трона. Час пасмяецца з дручка-дурачка і назгулаў эскадрона. Можаш музыкаў у аўтазак
можаш фейсбучных пісакаў. Кепскія нервы, фірмовы знак валадара, аўтазакаў. Доўга шліфуецца чарнавік, ды пасталее аматар. Новыя песні, плюс сакавік, мінус стары дыктатар. Потым хай здымуць кіно і хай зробіць добрую касу. Фільм, дзе абуджаны сонны край зрушыў бы стрэлкі часу. Іх затрымаць не хопіць палка, войска не хопіць ніколі, бо 25 сакавіка зрынулі з трона. З днём волі. Такія рэчы, між іншага, тое, за што мы любім добрую літаратуру. Часам праз дзесяцігоддзі і стагоддзі яна адгукаецца самым патрэбным і актуальным у, здавалася б, у самых нечаканых месцах. Дарэчы, дарагія сябры, 25 сакавіка роўна праз тыдзень і шчаслівае супадзенне у панядзелак, калі выходзяць нашы відэа. Грэх не спытацца тут і зараз у вас. Пра што б ці пра каго б вы хацелі пачуць у святочным выпуску да Дня волі. Пішыце, калі ласка, вашыя каментары, вашыя прапановы. Чытайма літаратуру сваю беларускую і сусветную па-беларуску, знаходзім у ёй цікавосткі, дзелімся імі з усімі, хто яшчэ не развучыўся чытаць, як дзелімся, сябры, калі ласка, і гэтым відэо. Жыве беларуская культура і жыве Беларусь.